Padnijmy na twarz, uderzmy czołem. Tu chrześcijanie zebrani z Polem, z pokorą szczerą. Przed Zbawiciela błagamy Ciebie, Jezu nasz drogi, wysłuchaj modły, udziel czas blogi, błogosław nasze. Daj zdrowie, miłość, pokój i zgodę, a duszom w czyśćcu wieczną ochlodę. Niech dobroć Twoja przez tę ofiarę padamy na twarz. Chwale niezmierny, przyjm nas w ofierze, skłoń serce Twoje, przytul strapionych. O dobry Jezu, udziel nam łaski w każdej potrzebie. Daj tu na ziemi
Tobą, królować. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Дорогие браты і сёстры, перажываем сёння 11-ю нядзелю перыяду звыклага. Як заўсёды, як супольнасць парафіяльная, збіраемся на святой імшы, каб разам праслаўляць Пана Бога, дзякуючы Яму за ўсе дабрадзействы, якія мы атрымліваем у нашым жыцці, перапрашаючы за знявагі, якія ўчыняем Богу, і прыходзячы таксама са сваімі інтэнцыямі, малітвамі і просьбамі. Я гэту святую імшу цэлебрую у інтэнцыі ўсіх парафіян, даручаючы вашыя просьбы і інтэнцыі Пану Богу. Сёння таксама у нашай парафіі вялікая падзея праз сакрамент хросту да супольнасці парафіяльнай, таксама да супольнасці хрысціянскай далучацца новыя сябры. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Імена. Отвечаем. Чаго просіце ў касцёла Божага для вашых дзяцей? Просячы хросту для вашых дзяцей, вы прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ці ўсведамляеце вы сабе гэты абавязак? Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Дарагія дзеці, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю, і ад яго імя пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię. Wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste. Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz rzeki świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz rzeki świata, przybłaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty. Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże mocy ufających Tobie, bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Wysłuchaj nasze błaganie i wspomagaj nas swoją łaską, aby nasze wola i nasze czyny były poddane Twoim przykazaniom.
przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Заходу. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Маісей узышоў да Бога і паклікаў яго праз горы, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сына Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як насіў вас на арліных крылях, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод іх усіх народаў, бо моя уся зямля, і вы будзеце для мяне валадарствам, святлом і народам святым». Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. My ludem Pana i Jego owcami. My ludem Pana. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. My ludem Pana. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, хто Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя Яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана наша Езуса Христа, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Matwieja. Chwała Tobie, Panie.
У той час Езус, убачыўшы натоўп людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Тады ён кажа вучням сваім: «Жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на сваё жніво». І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, званы Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забядея і Ян, брат яго, Філіп і Бартламей, Тамаш і Матвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які і здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «На шлях паганцаў не ідзіце і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце, дарма атрымалі, дарма і давайце». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры, хотел бы поделиться некалькими думками сегодняшней литургии слова. Może, калі першае чытанне Евангелия мы знойдзем якуюсь агульную думку, то можа распачаць хацеў бы менавіта ад другога чытання, а менавіта ад словаў, што Христус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Можа, такая крыху асобная думка ў сённяшняй літургіі слова, але якая вельмі важна, якая, як я часам кажу, вельмі пакутуе у сучасным хрысціянстве уласцівага разумення, таму што, на жаль, але мы яшчэ стараемся ўсё ж такі учынкамі здабываць неба. Якосці так, і гэта сядзіць не ў адной хрысціянскай галаве, што каб апынуцца ў небе, трэба рабіць добрыя ўчынкі. Правільна кажу? Правільна ці не? Галасаваць будзем? Хто за тое, што правільна кажу, падымайце рукі? Большасць. Неправільна. Неправільна, мае дарагія, і сённяшняе чытанне вельмі выразна пра гэта гаворыць. Бог збаўляе чалавека не за ўчынкі. Бог збаўляе чалавека з любові. І ласку збаўлення чалавека атрымлівае перад тым яшчэ, як зрабіў якія-кольвек учынкі, добрыя ці дрэнныя. Все мы адкупленыя крывёй Хрыста. Все мы збаўленыя крывёй Хрыста. Для таго, каб збавіцца, не трэба рабіць учынкаў. Дастаткова паверыць, што Езус Христус памёр і ўваскрос дзеля нашага збаўлення. Як тут гэтыя ўчынкі, праўда, бо яны ўсё ж такі якосці там у нашым жыцці існуюць. Справа ў тым, што Бог прагне адказу любові. І сапраўдным адказам можа быць толькі любоў. І ў гэтай любові, напэўна, будуць з'яўляцца учынкі. Калі чалавек любіць, ён заўсёды робіць якіясьці ўчынкі. Мы толькі адказваем на Божую любоў. Вядома, што, можа, скажам так, гэтым учынкам мы можам зняверыцца і сказаць Богу не. Вось гэта мы можам. Для гэтага Бог даў чалавеку волю, і тут вось учынкамі сваімі выказаць сваю нелюбоў да Бога мы насамрэч можам. Таму учынак гэта тое, што ідзе пасля веры і пасля збаўлення. Учынак гэта толькі як рэакцыя на тое, што Бог нас любіць і Бог нас збаўляе.
вельмі коротенька, з гэтай думкай крыху сёння закончым, але яна вельмі, вельмі важная, таму яшчэ раз запомніць гэта не ад таго. Няхай нашы ўчынкі будуць з любові да Бога, а не таму, каб эту любоў атрымаць. Бо гэтую любоў мы атрымалі, як сёння кажа Святое Пісанне, калі яшчэ былі грэшнікамі. І ў гэтым веліч любові Бога, што Ён палюбіў чалавека тады, калі чалавек яшчэ быў грэшнікам. Калі чалавек яшчэ нічога дзеля гэтага не зрабіў. Мае дарагія, і другая думка, якая выходзіць сёння з першых словаў Евангелія. Тады Езус кажа вучням: «Жніво вялікае, ды работнікаў мала, дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё». Ну, можна сказаць, такая класычны тэкст, які гаворыць пра пакліканне, пра святарства, пра якіясьці яшчэ такія моманты. Але, мае дарагія, кожны тэкст, ён гучыць не толькі для выбраных групаў людзей. Гэты тэкст не толькі да пакліканых, да святарства. Гэты тэкст гучыць для кожнага з нас. І пакліканне, хрысціянскае пакліканне, гэта не толькі ўдзел святароў, сёстраў законных, гэта ўдзел кожнага чалавека. І мы гэтае пакліканне таксама маем. І заўважце, мае дарагія, зноў ж такі, можа, што мы можам вычытаць з гэтых словаў. Прасіце, жніво вялікае, ды работнікаў мала, маліце гаспадара, каб выслаў работнікаў на сваё жніво. Мы зноў ж такі ў гэтым пакліканні бачым супольнасцевы характар. Пакліканне хрысціянскае не абмяжоўваецца да аднаго чалавека. Пакліканне гэта пакліканне супольнасці. Таксама у першым чытанні, заўважце, мы чытаем: «Цяпер вы, калі будзеце слухаць голасу майго і захоўваць мой запавет, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў. І вы будзеце для мяне валадарствам святаром і народам святым». Заўважце, народам. Не святымі людзьмі, не ў паадзінку, але толькі супольна народам. Зноў ж такі, гэта пытанне, што значыць святым народам. Калі мы так зазірнём у Святое Пісанне, то мы можам гэтую святасць адчытаць як іншасць. Бог святы, таму што Ён не такі, як людзі. Быць народам святым – гэта быць народам, які адрозніваецца ад іншых. Пакліканне хрысціяніна – быць крыху іншым, ніж прапануе свет. Заўважце, гэта вельмі складанае заданне, таму што вельмі часта наадварот, мы хочам падпарадкавацца гэтаму свету. Ну, бо як людзі, бо як усе. А нават часам мы тлумачым, ну, неяк не пасуе Евангелие, праўда, альбо Святое Пісанне да сённяшняга жыцця, бо мы неяк крыху жывём іначай. Бо свет ужо пашоў крыху далей. Не, наадварот. Быць знакам супольнага жыцця у свеце. Быць тым, хто адрознівае. Вяртаючыся да слоў «Жніво вялікае, ды работнікаў мала, дык маліце гаспадара, каб выслаў работнікаў на сваё жніво». Мае дарагія, зноў ж такі, гэта пакліканне, як я ўжо кажу, кожнага хрысціяніна. Заўважце, у сучасным свеце ўвогуле ёсць тэндэнцыя, калі актыўныя хрысціяне, католікі, свецкія хочуць крыху большага ўдзелу. Ну, таму што мы часам увогуле чуем слова «сінадальнасць», праўда, калі вернікі свецкія разам з святарамі нешта робяць, выконваюць нейкую функцыю. Але вельмі часта, калі спатыкаешся, людзі пачынаюць казаць пра якіясьці такія моманты: а ці можам мы раздаваць камунію, а ці можам мы зрабіць выставенне? Светскі чалавек ці можа зрабіць. Мае дарагія, мне здаецца гэта крыху такім недарэчным. Таму што пакліканне
яно не абавязкова павінна быць звязана з выконваннем рэлігійнага альбо літургічнага культу, які зарэзерваваны для святароў. Пакліканне быць апосталам – гэта пакліканне сведчыць сваім жыццём. І я не раз казаў, кажу і буду казаць, што у гэтым жыцці прысутнічаюць такія сферы нашага жыцця, куды святар ніколі не дойдзе. Разумееце, можа, это досвед майго жыцця, праўда, калі людзі дзесьці з'яўляешся па-светску, цябе не ведаюць, людзі размаўляюць, гавораць так, як хочуць, по-рознаму бывае. І потым, а где вы работаете? Ну, я работаю, служу там і там. Оп! І асяроддзе змянілася. Ужо ніхто не гавора так, як гаварыў. Ужо ўсе думаюць іначай. Вось. І, мае дарагія, і гэта вельмі часта сведчыць пра тое, што дайсці і данесці ў якуюсьці рэчаіснасць святар не можа, таму што само з'яўленне святара гэтую рэчаіснасць мяняе, закрывае вокны, дзверы. Пачакайце, перажывем, зараз пойдзе. Вось. Ну, так выглядае. Гэта не дрэнна, не добра, гэта так ёсць. І калі туды ўваходзіць светскі хрысціянін, католік, які свядомы свайго паклікання, які свядомы сваёй веры, які свядомы менавіта не практыкавання якіхсьці літургічных цырымоній, а менавіта свядомы свайго адказнага хрысціянскага жыцця ў свеце, вось там ён можа вельмі шмат змяніць. Там ён можа перамяніць гэтае жыццё. Там ён можа быць прыкладам. Паверце, мае дарагія, а калі ў такое асяроддзе ўваходзіць не адзін такі чалавек, который, бо пра аднаго як, пабожныя, да? Нармальна, а калі такіх два, калі людзі бачаць гэтую згоду, разуменне, што гэта не якіясьці думкі аднаго чалавека, што ён там сабе нешта нафантазіраваў, як нам часам скажуць, але што гэта перакананае жыццё, зразумелае не толькі для яго аднаго, а для кагосьці другога, чалавек пачынае задумвацца. Таму што бачыць прыклад іншага жыцця, іншага разумення. Мае дарагія, я не раз казаў, што сапраўдная вера – гэта не вера ў тое, што Бог існуе. Сапраўдная вера – гэта змена нашага мыслення на спосаб падобны, як мысліць Бог. Гэта змена нашага мыслення з катэгорый, якімі мысліць сучасны свет, на катэгорыі хрысціянскага жыцця, хрысціянскага мышлення. І сведчанне такога прыкладу хрысціянскага мышлення, яно вельмі важнае. Яшчэ раз паўтару, калі я некаму нешта кажу, на мяне глядзяць, ну, ты ксёндз, ты так павінен казаць, ці выхада няма другога. Зусім іначай это выглядае, калі такімі катэгорыямі пачынае мысліць чалавек светскі. Калі ён гаворыць гэта з перакананнем. Калі ён перажывае гэтую веру свядома. Калі ён гэтую веру рэалізуе. Мае дарагія, і гэта пакліканне. Гэта тое, чаго святар ніколі не зробіць. Гэта тое, што зрабіць можа толькі светскі. Гэта тая эксклюзыўнасць, праўда? Светскага жыцця, у якую не ўвойдзе святар. Мае дарагія, хочучы быць сінадальным, хочучы быць сёння удзельнікам будавання касцёла, супольнасці хрысціянскай, не трэба пробаваць, а можа і мы можам раздаць камунію, таму што на Западзе гэта вельмі папулярна. Нават часам якоесьці непаразумення, таму што мерапрыемства, біскуп
цэлебруе святую мшу, ручкі складвае, сядае сядзіць, святары сядзяць, а светскія людзі ідуць раздаваць камунію. Таму што яны маюць такое права, яны зарэзервавалі. Не ў гэтым сінадальнасць. Не ў гэтым сэнс. Могуць быць абставіны, надзвычайныя абставіны, калі гэтая дапамога патрэбна, але не ў гэтым сэнс. Сэнс хрысціянскага паклікання быць там, дзе ты ёсць. І там, дзе ты ёсць, сведчыць пра сваю веру, сваім жыццём. Зноў ж такі, мае дарагія, адсюль вынікае другое, трэба гэту веру ведаць. Трэба ведаць, што гэта за спосаб мыслення хрысціянскі. Бо іначай не можа быць. І, мае дарагія, і глядзіце, адсюль будзе ўсё іншае выплываць. Каб гэта пазнаць, трэба удзельнічаць. Я вельмі часта, калі людзі спавядаюцца, праўда, сярод іншых грахоў, звяртаю ўвагу, не быў нядзелю ў касцёле. Мае дарагія, это фундамент. Не быў раз, другі, трэці, чацвёрты, пяты. Ты не чуеш нічога. Чалавек прыходзіць, год не быў у касцёле, грахоў нема. Іх нема. Ты нават не разумееш, куды глядзець. Ты не разумееш гэтага спосабу хрысціянскага мыслення. Я як чую, як чалавек, праўда, год, два, тры не быў, адзін грэх, ругаўся. Господі, святой. Рэальна святой. Адзін грэх, я б так хацеў. Але справа менавіта ў тым, што часам чалавек, праўда, не разумее, што праблема там, дзе ён не бачыць. Ён нават не бачыць той праблемы, што ён не ўдзельнічае ў гэтым. І чым мы далей становімся ад гэтага, тым менш мы разумеем, пра што трэба казаць і якосці. І вось яна, гэтая вера, становіцца для нас такім, традыцыйна рытуальным такім, час ад часу, раз на годзік прыйшлі, памаліліся па гэта. Не пра гэтую веру ідзе гаворка. Не пра гэтую веру Езус Хрыстус казаў, калі казаў, ідзіце. Гэта выразнае пасланне. Ідзіце. Сёння ў нас хрост, праўда, таксама сімвал намашчэння, гэта сімвал паслання чалавека. Ідзіце, у цябе заданне, у цябе місія. Але каб гэтую місію выконваць, ты павінен быць кампетэнтны. Разумееце? Гэта таксама як, з медуніверсітэта выходзяць людзі, праўда, кажуць, ідзіце. І хацелася, каб яны былі кампетэнтныя, праўда? Усім хацелася б. Вось. Таму, мае дарагія, менавіта такая сінадальнасць. Сінадальнасць супольнае будаванне кожнага на сваім месцы. Паверце, яна кожнае месца эксклюзіўнае. Нават не можна сказаць, што усе агульныя месцы ўсіх светскіх людзей аднолькавыя. Не. Кожны жыве ў іншых абставінах. І кожны можа дайсці туды, куды іншыя не даходзяць. Таму у сённяшнім свеце, калі мы бачым вось гэтую такую выразную тэндэнцыю да змяншэння колькасці пакліканняў. Якосці, можа, у нашай семінарыі яшчэ так плюс-мінус, апошнія гады гэта трывае, але, напрыклад, за мяжой некаторыя семінарыі, которые прымалі 20, 30, 40 кандыдатаў, праўда, на першы год, перажылі ўжо такія моманты, калі на наступны год у семінарыю не прыйшоў ніхто. Вось настолькі гэтае змяншэнне. Вось настолькі свет сёння змяніўся. І, напэўна, пазіцыя чалавека светскага, пакліканага, яна становіцца вельмі важная. Немагчыма перацаніць гэтую пазіцыю. Але зноў-такі, каб быць, усе мы хочам, каб да нас прыйшоў таксама святар, як, скажам, таксама кампетэнтны, праўда, як папа Францішак сказаў, праўда,
каб ён разбіраўся ў справах духоўнага жыцця. Ён спецыялістам павінен быць ад духоўнага жыцця. Не, праўда, якімсьці іншым спецыялістам, менавіта ад духоўнага жыцця. Ну, таксама дакладна свецкім вернікам. Калі ён мае выконваць місію гэтую паклікання ў свеце, ён павінен быць кампетэнтны. Таму, мае дарагія, калі мы сёння молімся і кажам: «Пане, дай нам». А зноў ж такі, паглядзіце, гэта ўкладваецца ў логіку гэтага. Божай любові, Бог аб'яўляе сябе як таго, хто прысутны ў сэрцы чалавека ў спасланні Духа Святога. Бог аб'яўляе сябе як рэалізацыя міжасабовай любові ў урачыстасці Найсвяцейшай Троіцы. Бог аб'яўляе сябе як ежу, якая духоўна ўмацоўвае да рэалізацыі гэтай любові ў свеце. І сённяшняе святое чытанне, логіка Касцёла кажа: вось яно, гэтае пакліканне, гэта наша заданне. Быць у гэтым, трываць у гэтым, быць падмацаваным Найсвяцейшым целам, быць адукаваным і рэалізоўваць гэтую любоў у свеце. Таму, мае дарагія, вось такія думкі сённяшняй літургіі слова, няхай яны дапамогуць нам адпаведным чынам адкрываць новыя бакі, новае разуменне нашай старой хрысціянскай добрай веры ў Езуса Хрыста. Няхай яны дазволяць нам убачыць нашае пакліканне, нашае заданне і нашае хрысціянскае жыццё, можа, у новым, больш зразумелым, можа, больш крыху складаным вымярэнні, праўда, але вельмі важным і неабходным для будавання нябеснага валадарства. Амен. Пакліканы як каралеўскае святарства, святы люд і народ ім набыты, просім усемагутнага Бога быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымаюць ласку хросту, да іх бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб праз хрост ты далучыў гэтых дзяцей да твайго касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб гэтыя дзеці, прыняўшы на сябе знак крыжа, на ўсіх шляхах свайго жыцця адкрыта вызнавалі Хрыста, Сына Божага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб пахаваныя з Хрыстом праз хрост яны сталі ўдзельнікамі яго смерці і ўваскрашэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб гэтыя дзеці, навучаныя словам і прыкладам бацькоў і хростных, узрасталі ў ласцы, як жывыя члены касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб ва ўсіх тут прысутных ты аднавіў ласку святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся сёння таксама за біскупа Владзіміра, які сёння святкуе свой дзень нараджэння, каб Бог адарыў яго патрэбнымі ласкамі на шляху нелёгкага біскупскага служэння, і папросім, каб таксама гэтае служэнне прыносіла яму сапраўдную радасць і шчасце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе вучні Хрыста, якія праз хрост сталі адным целам, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас. святы Юзефе, Маліся за нас. святыя Пётра і Паўле, Маліцеся за нас. усе святыя Божыя. Маліцеся за нас. Пане Божа ўсемагутны, ты паслаў у свет свайго адзінароднага сына, каб чалавека зняволенага грахом адарыць свабодай дзяцей. Ты ведаеш, што гэтыя дзеці сустрэнуцца са спакусамі гэтага свету і павінны будуць змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім цябе, моцаю мукі і ўваскрашэння твайго сына, ачысці іх ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай іх на жыццёвым шляху. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Молімся, дарагія браты і сёстры,
каб пан Бог усімагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і духа святога. Найласкавейшы Ойча, ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала табе навекі. Хвала Табе навеки. Божа, ты ўсіх ахрышчаных з вады і духа святога яднаеш у тваім сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навеки. Божа, ты праз духа тваёй любові, якога уліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў тваім супакоі. Хвала Табе навеки. Божа, ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Хрыста, твайго сына. Хвала Табе навеки. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаныя ёю твае слугі, якіх у верах касцёла ты паклікаў да крыніцы адраджэння, мелі жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і духа святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Таму пытаюся кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыш у Бога Айца, усімагутнага стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыш у Езуса Хрыста, сына яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Бацькі і хросныя, ці хочаце, каб вашыя дзеці прынялі хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам толькі што з вамі вызналі? Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Усімагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народа, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае.
Дарагія дзеці, вы сталі новым стварэннем, апрануліся ў Хрыста, няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых з дапамогаю слова і прыкладу блізкіх. Нясіце яе незабручанай у жыццё вечнае. Amen. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Co przyszedł Bogu, przyjdźcie raz, dotrzymać pragnę szczerze. Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu umierać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu umierać pragnę. W Kościele Tym jest ciałem krwią, Bóg pod osłoną chleba. Swym ciałem karmi duszę mą, by żyła w nim dla nieba. W to wierzyć zawsze mocno chcę, bo tego Kościół uczy mnie, w nim życiu umierać pragnę. W to wierzyć zawsze mocno chcę, bo tego Kościół uczy mnie, w nim życiu umierać pragnę. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty w chlebie i winie dajesz człowiekowi pożywienie, którego podtrzymuje sakrament, który go odnawia. Spraw, aby nigdy nie zabrakło nam pokarmu dla ciała i dla duszy. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, byśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienia, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. W swoim miłosierdziu tak świat umiłowałeś, że zesłałeś nam jako Odkupiciela Twojego Syna. On stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu, abyś mógł to w nas miłować, co umiłowałeś w swoim Synu. Przez Jego posłuszeństwo odnowiłeś przymierze, które zerwaliśmy przez grzeszne nieposłuszeństwo. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego przez Chrystusa. Prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o nowochrzczonych, którzy dzisiaj przez chrzest zostali włączeni do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szli za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić:
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę w swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, Baranku Boży, Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę go przywitać, z radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjąć Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś królem wszego świata, a jam jest marny pył. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
płyną łzy, bom serce Twoje zranił. O Jezu, odpuść mi, o szczęście niepojęte. Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie, serca Ci składamy, korne. Маці Божай Вастрабрамскай у рамах перэгрынацыі, прысвечанай падрыхтоўцы да святкавання 35-годдзя Гродзенскай дыяцэзы. Запрашаем на гэтую гадзіну тых, хто можа, каб спаткаць абраз, памаліцца да Маці Божай. Абраз будзе прабываць у нашай парафіі да чацвярга. А гадзіне 15:30 у чацверг абраз будзе перавезены ў парафію Жупраны. У аўторак вечарам, у сераду зрана і вечарам і ў чацверг зрана за паўгадзіны перад імшой ружанец і набажэнства да Маці Божай Вастрабрамскай. Колы жывога ружанца запрашаем у іншыя гадзіны правесці ружанцовую малітву пры абразе Маці Божай. У сераду успамін святога брата Альберта Хмелёўскага, законніка. У чацверг святая гадзіна з 23:00 да паўначы. У нядзелю дзень медыцынскіх работнікаў у Беларусі. У гэты дзень молімся за службу аховы здароўя. Прыпамінаю, што вячэрнія імшы у нашым касцёле ў буднія дні цэлебруюцца а гадзіне 18:30. У наступную нядзелю да нас прыедуць валанцёры з дабрачыннай арганізацыі «Карытас». Будуць таксама прапанаваць нам якуісьці сваю прадукцыю, з рэалізацыяй якой ладзяць акцыі карытатыўнай дапамогі людзям, якія знаходзяцца ў патрэбе. Калі хто хоча далучыцца, калі ласка. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дарагія, у гэтым годзе з нашай парафіі пойдзе пілігрымка ў санктуарыі Маці Божай у Тракелях. Пілігрымка адбудзецца з 8 па 10 ліпеня. Заахвочваем усіх жадаючых прыняць удзел у пілігрымцы. Запісацца можна ў канцылярыі да канца чэрвеня. Атрымаць большую падрабязную інфармацыю ў ксяндза Рамана. Дзякуем за ахвяраванні, якія складаеце на ўтрыманне нашага касцёла і нашай парафіі. Таксама за ахвяраванні, якія прыносіце на плебанію для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні у вечнасць адышлі нашыя парафіяне. Алена Матусевіч, 83 гады, Віктор Горыч, 66 гадоў, Вера Мордас, 66 гадоў, Галена Буканёва, 83 гады, Ганна Кількоўская, 55 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць Пане, A światłość wiekuistych. даверым новоразпачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. Po Twoje obrony uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было аб'яваў. Жадаю ўсім добрага адпачынку, плённага тыдня працы. Праз хвіліну выставення на свяцейшага сакраменту памолімся, спяваючы словы літаніі
do Najświętejszego Serca Jezusa Chrysta. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostio godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi wnęka wiernych ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone. Nieskończonego majestatu, zmiluj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga. Domie Boży, bramo niebios, zmiluj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Sprawiedliwości i miłości skarbnico, serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich.
którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Z lżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadzieją w Tobie umierających. Rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, baranku Boży,
Jezu cichy i pokornego serca, Uczyń serca nasze według serca Twego. módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzy na serce najmilszego Syna swego i na chwałę zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzy na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przekazaniami Twoimi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemanie uwiodło, albo niezgoda o dziele. Przywiedź ich do przystania prawdy i jedności wiary. Aby rychło nastała jedna owczarnia, jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ladu. Spraw, aby za wszystkie ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu, dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię Ciebie, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie.
tym sakramencie wielbię Ciebie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie pobłogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kocha.